Хутка ў Беларусі пройдуць чарговыя прэзідэнцкія выбары, інтрыга на якіх толькі адна. Колькі намалюе сабе Александр Лукашенко і ці пераваліць гэтая лічба за 90%. Але ж куды Лукашенко прывёў Беларусь за апошнія 5 гадоў? Што з'явілася, што радыкальна змянілася, а што ўвогуле перастала існаваць? З якім багажом ён ідзе на свае 7-е выбары? У нашым сюжэце мы паспрабавалі адказаць на гэтыя пытанні. Война. Вы сейчас можете повторить, что с территории Беларуси россияне к нам не придут? Никогда. Спасибо. Тем более с оружием. 3 гады таму Беларусь стала паўнавартасным саўдзельнікам вялікай і страшнай вайны. На нашай зямлі і па сёння стаяць расійскія войскі ды тэхніка. З нашай зямлі ішлі расійскія калоны на Кіеў. Тут ствараліся шпіталі для параненых акупантаў і фільтрацыйныя лагеры для украінскіх палонных. Колькі б Лукашенко не паўтараў пра мірнае неба над галавой, факты кажуць пра іншае. 3 гады таму вайна прыйшла ў Беларусь. Дакладней, яе сюды пусціў асабіста Александр Лукашенко. Прычым ён ужо часам апраўдваецца, што, маўляў, проста не меў выбару. Поэтому не надо меня упрекать, что я дал, я не дал. Это дело Путина. Куда выводить войска? Через Киев. Он бы мог через Минск вывести. Предупредил меня и попросил разрешения. По территории войска могут передвигаться только с моего разрешения. Вот он и передвигался на Гомель. Но почему он повернул на юг, на Киев? Это спросите у Зеленского. Цяпер у Беларусі любы антываенны рух ці нават проста каментар караецца вельмі жорстка, а ў кабінетах сілавікоў Лукашэнкі нярэдка вісіць свастыка 21 стагоддзя, літара Z у колерах георгіеўскай стужкі. Сілавікам дазволена ўсё. Апошнія гады паказалі, што палітычныя справы – гэта справы, у якіх сілавікі маюць карт-бланш на ўсё, што заўгодна. Тарайкоўскі, Шутаў, Бандарэнка, расследаванні іх забойстваў падчас пратэстаў скончыліся нічым. Ніхто з сілавікоў пакараны так і не быў. Ашурак, Пушкін, Леднік, вінаватых у смерцях за кратамі палітычных вязняў таксама ніхто не шукае. Прычым жорсткасць толькі нарастае. Калі ў 2020 годзе за мірныя пратэсты давалі суткі, то цяпер рэальныя тэрміны ў калоніі. Сілавікі не толькі здымаюць прымусовыя пакаяльныя відэа, але і грамяць кватэры тых, да каго не могуць дацягнуцца, пасля чаго відэа сваіх пагромаў выстаўляюць у інтэрнэт. Сілавікі добра разумеюць сваю беспакаранасць і атрымліваюць ад яе асалоду. Яны выстаўляюць фота збітых ці параненых пры затрыманні ахвяр і хваляцца тым, што за неасцярожны каментар чалавеку выбівае дзверы ўзброены атрад спецназу. Завочныя суды і не толькі. Беларускія суды таксама перажылі трансфармацыю. На палітычных працэсах з'явіліся засакрэчаныя сведкі з боку сілавікоў. Гэта людзі ў балаклавах і пад псеўданімамі тыпу Іваноў Іван Іваныч. Яны даюць патрэбныя для абвінавачвання паказанні. А няправільны каментар ці лайк у сацсетках на палітычную тэму прыводзяць да рэальнага тэрміну за кратамі. З'явіўся і новы жанр – завочныя суды над апанентамі Лукашэнкі, якія паспелі з'ехаць за мяжу. Такія працэсы ўжо прайшлі над многімі палітыкамі і актывістамі. Святлана Ціханаўская атрымала 15 гадоў, Павел Латушка – 18, Вадзім Пракоп'еў ажно двойчы па 25. Пасля такога ўлады звычайна канфіскуюць жыллё ці іншую беларускую маёмасць чалавека і прадаюць яе з аўкцыёна. Прычым Лукашенко прыняў і закон, які дазваляе пазбавіць сваіх завочна асуджаных апанентаў беларускага грамадзянства. Але пакуль што такіх выпадкаў яшчэ не было. Палітвязні. За 4 гады праваабаронцы прызналі палітвязнямі амаль 3600 чалавек. А па стане на канец снежня 24 года у месцах пазбаўлення волі знаходзіліся амаль 1300 палітычных зняволеных. Але гэта, вядома, вяршыня айсберга, бо страх пераследу прымушае блізкіх і саміх ахвяр маўчаць. Маўчаць і палітвязні. Ні ім, ні ад іх не перадаюць лістоў. Ім забараняюць перадачы, сустрэчы і званкі. А ад самых вядомых зняволеных кшталту Віктара Бабарыкі, Мікалая Статкевіча, Сергея Ціханаўскага і іншых звестак няма ўжо больш за год.
Сілавікі ўсяляк змагаюцца з распаўсюдам інфармацыі пра вязняў, палітычныя працэсы і ўмовы ўтрымання ў калоніях. Крымінальныя справы былі заведзеныя на людзей, якія хадзілі на суды, насілі перадачы і рабілі грашовыя пераводы. Нават сервіс адпраўкі лістоў за краты быў прызнаны экстрэмісцкім. Прычым, нягледзячы на заявы сілавікоў і памілванні Лукашэнкі, перад выбарамі хваля рэпрэсій толькі ўзмацнілася. Стэрыльныя выбары. Зачышчаная і палітычная сфера. Александр Лукашенко не хавае. Цяпер у Беларусі будзе толькі тая апазіцыя, якая цалкам яго падтрымлівае. Прасцей кажучы, не будзе ніякай. Частка незалежных палітыкаў у выніку аказалася за кратамі, іншыя выехалі за мяжу. А на выбары Лукашенко ідзе ў атачэнні зусім ужо стэрыльных кандыдатаў. Кіраўнік праўладных лібералаў Олег Гайдукевіч, заслужаны спойлер Рэспублікі Беларусь Ганна Канапацкая, а таксама нікому невядомы Сергей Саранкоў і Александр Хижняк, якіх просто дадалі для колькасці. Урокі 2020 года Лукашенко вывучыў вельмі добра, і цяпер сярод яго дэкаратыўных канкурэнтаў няма ніякіх выпадковых персанажаў, выключна надзейныя і лаяльныя людзі. Нават былыя прадстаўнікі сілавых структур, якіх спачатку таксама прадстаўлялі як кандыдатаў, былі выкінутыя за борт, падобна што на ўсялякі выпадак. Ну а мала што, раптам міліцыя ці вайскоўцы прытопяць за свайго. Эканоміка. Лукашенко вельмі любіць паўтараць одну фразу. Нельзя так работать. Нельзя, повторяю, лучше на земле работать, чем потом корячиться. Будет экономика, войны никогда не будет. Не будет экономика, сами породим эту войну. Гражданскую развяжем. Але ж яго поспехі ў эканамічнай сферы беларусы адчуваюць штодня на ўласнай скуры. За апошнія гады курс даляра ў Беларусі вырас больш чым на траціну. У 2020 годзе было 2,5 рублі за даляр. Цяпер амаль 3 рублі 50 копеек. Прычына вельмі простая – татальная залежнасць беларускай валюты і эканомікі ад расійскай. Гэтая сітуацыя толькі пагоршылася пасля пачатку вайны і ўвядзення новых санкцый. Расія працягвае заставацца галоўным рынкам для беларускіх тавараў. Туды ідзе больш за 60% экспарту. Лукашенко ліхаманкава спрабуе знайсці новых пакупнікоў. Адсюль яго раптоўная зацікаўленасць у краінах Афрыкі і пастаянныя паездкі ў Азію і на Блізкі ўсход. Для такіх сяброў у Александра Лукашэнкі нават нарадзіўся новы тэрмін – краіны дальняй дугі. Прычым на гэтыя адказныя кірункі ён ставіць самых надзейных сваіх персанажаў. Галоўны па Блізкім усходзе ў Лукашэнкі яго старэйшы сын Віктар. За Афрыку адказваюць яго сярэдні сын Дмітрый і шматгадовы паплечнік Віктар Шэйман. Але ж атрымліваецца пакуль не вельмі, і апошнія справаздачы чыноўнікаў сведчаць, што імпарт у Беларусь перавышае экспарт нашых тавараў за мяжу. Санкцыі. Палітычныя рэпрэсіі, а пасля і саўдзел у вайне прывялі да таго, што Беларусь атрымала цэлую кучу санкцый. Прымусовае прызямленне Рамана Пратасевіча закрыла заходнія краіны для самалётаў Белавія. Але самым балючым сталі абмежаванні на продаж калійных угнаенняў і нафтапрадуктаў. Сам Лукашенко паводзіць сябе ў залежнасці ці то ад патрэбаў, ці то ад настрою. На адных выступах ён расказвае, што санкцыі не праблема і толькі ўмацуюць яго рэжым. Я забыл о всяких санкциях. Вот мы будем работать по всем направлениям. Никакие санкции нас не наклонят и с пути не собьют. И вам советую, не переживайте. А ў іншых прамовах Лукашенко жаліцца пра невыносны ціск з нагоды ўсё тых жа санкцый. Скажу больше. В условиях незаконных, фашистских, беспрецедентных санкций, которые в последние годы вводят против нашего государства, именно экспорт сельскохозяйственной продукции дал остальным отраслям возможность адаптироваться к новой ситуации и переориентироваться на другие рынки сбыта. Сакрэты.
Падчас пандэміі каранавіруса беларускія ўлады пачалі хаваць дакладную статыстыку па смяротнасці. Але аказалася, што гэта быў толькі першы крок. Цяпер у Беларусі засакрэчаны любыя нявыгадныя для ўлады звесткі. Спачатку перасталі публікаваць даныя па смяротнасці і нараджальнасці, затым па колькасці пенсіянераў, бо менавіта яны сталі галоўнымі ахвярамі хваробы. Ну а пасля панеслася. Сёння засакрэчаныя лічбы дэфіцыту кадраў, статыстыка па выкананні бюджэту, даныя па экспарце некаторых тавараў, звесткі пра рэальнай пенсіі, шмат чаго яшчэ. Праўда, гэтай тэндэнцыі ўлады падставілі самі сябе, бо цяпер гэтыя схаваныя даныя даюць зразумець, у якой сферы не ўсё гладка. Прасцей кажучы, калі ўлады нешта засакрэцілі, значыць там 100% праблемы. І гаворка не толькі пра статыстыку. Напрыклад, спісы членаў выбарчых камісій цяпер таксама сталі сакрэтнымі. Тлумачэнне феерычнае, бо іх, маўляў, вывучаюць заходнія спецслужбы. Тое ж самае тычыцца любой нязручнай інфармацыі. Напрыклад, Лукашенко і сам прызнае, што ў Беларусь рэгулярна залятаюць расійскія дроны. Некаторыя з іх нават падалі проста побач з жылымі дамамі. Але ж Лукашенко адкрыта кажа, што даў каманду сваім прапагандыстам маўчаць пра залёты беспілотнікаў. Зачыстка беларускасці. Сёння цяжка ўявіць, што яшчэ нядаўна бела-чырвона-белы сцяг можна было спакойна купіць у цэнтры Мінска. А ў 2019 годзе беларускі міністр Уладзімір Макей разам з жонкай і сынамі адзявалі вышыванкі. Цяпер жа бел-чырвона-белы сцяг аб'яўлены сімвалам нацыстаў. За налепку з пагоняй людзей затрымліваюць і саджаюць на суткі, а беларуская мова ў публічных месцах можа выклікаць падазрэнні. Ды што там налепкі? Людзей караюць нават за татуіроўкі. Вядомыя гісторыі, як сілавікі прымушалі здымацца ў пакаяльных відэа, а пасля звадзіць тату. Ахвярамі такіх гісторый сталі людзі з пагоняй на скуры, з цытатай Янкі Купалы не быць скотам ці сімволікай дэмакратычнага руху. Прычым змаганне ідзе з любымі сімваламі, нават гістарычнымі фігурамі. Каліноўскі ў афіцыйнай версіі ўжо не герой. Цяпер прапаганда называе яго польскім тэрарыстам, а яго партрэт прыбіраюць са школьных падручнікаў. Знішчэнне культуры і медыа. У Беларусі цяпер не засталося незалежнай прэсы, якой было б дазволена пісаць на грамадска-палітычныя тэмы. Усё было вычышчана, прычым вычышчана жорстка. Многія журналісты за сваю працу трапілі за краты. Хтосьці ўжо адсядзеў, хтосьці застаецца ў турме і па сёння. Прысуды жудасныя. Галоўная рэдактарка Тутбай Марына Золатава атрымала 12 гадоў. Рэпарцёрка Белсата Кацярына Андрэева 8. Праз турму прайшлі журналісты нашай Нівы, Радыё Свабода, Белсата, Камсамольскай праўды і многіх іншых выданняў. Больш за 4 дзясяткі прадстаўнікоў медыясферы знаходзяцца за кратамі проста цяпер. У турму адпраўляюць за любую дапамогу забароненым медыа, нават за кароткі каментар ці інтэрв'ю. Каток рэпрэсій прайшоўся і па культурнай сферы. Па савецкай традыцыі ў Беларусі пачалася барацьба з літаратурай. Незалежныя выдавецтвы былі вымушаны закрыцца ці перабрацца за мяжу, а выданні і сучасных беларускіх пісьменнікаў і нават класікаў прызнаюцца экстрэмісцкімі, а значыць, іх чытачам пагражаюць арышт, штраф ці суткі. Напрыклад, такі статус атрымалі і некалькі раманаў Альгерда Бахарэвіча і збор твораў Вінцэнта Дуніна Марцінкевіча. Увогуле, чорныя спісы існуюць для ўсяго і ўсіх, як для пісьменнікаў, так і для акцёраў, спевакоў і гэтак далей. Пасля 2020 года легендарны купалаўскі тэатр па вялікім рахунку перастаў існаваць. Ад яго засталося толькі імя. Акцёраў і работнікаў, якія выступілі супраць гвалту, звольнілі. І цяпер у купалаўскім большасць спектакляў ідзе на рускай мове. А мастацкая кіраўніца тэатра Вольга Нефёдова плача ад захаплення на сустрэчах з Лукашэнкам і выступае на адкрыцці алкамаркетаў. Але зачыстка закранула не толькі журналістыку і культуру. Сёння ў Беларусі не засталося ні камерцыйных, ні дзяржаўных арганізацый, прычым закрывалі ўсіх, нягледзячы на спецыфіку працы. Экалагічныя, культурныя ініцыятывы, прытулкі для жывёлаў, творчыя альбо спартыўныя суполкі, ды нават хоспіс. Усё было прызнана ўладамі дэструктыўным і было закрыта. Цяпер грамадзянская супольнасць дазволеная толькі пры адной умове – падтрымцы Лукашэнкі і ўлады. Мова нянавісці як норма.
У жніўні 2020 года на знак пратэсту з беларускага тэлебачання сышлі шматлікія работнікі, у тым ліку супрацоўнікі лукашэнкаўскага пула і людзі, якія былі тварамі тэлеканалаў. Ратаваць беларускую прапаганду прыехалі калегі з Расіі, якія задалі свае стандарты працы. Так на айчынным тэлебачанні з'явілася так званая аўтарская журналістыка, рубрыкі асобных персанажаў, у якіх абражалі праціўнікаў Лукашэнкі і адкрыта хлусілі. Самым заўважным сярод іх стали Рыгор Азаронок, Яўген Пуставы, Людмила Гладкая и Ксения Лебедева. Вот так они хотят и здесь, в Минске, сегодня же вечером. Доставать вас из теплых квартир, стелить на земле и стрелять в голову. Они бесноватые, они упыри, они хотят ваших стонов и смертей. Они не пожалеют ни женщин, ни стариков, ни детей. Паступова падобная аўтарская журналістыка пусціла метастазы паўсюль. Свае азаронкі з'явіліся ледь не ў кожнай раённай газеце. Гэтых аўтараў больш цікавіла апазіцыя і падзеі ў Еўропе ды ўкраіне, чым праблемы землякоў. З вокладак газеты «Мінская праўда» Ціханаўскую называлі фюрэрам, а таксама распальвалі нянавісць да каталікоў. Уся гэтая прапаганда нянавісці працягваецца дагэтуль і не думае спыняцца. Лукашэнку давялося ўмешвацца толькі каб зменшыць градус нападак на Украіну, бо ён вельмі хоча быць удзельнікам мірнага працэсу. Супраць абраз сваіх грамадзян ён нічога не мае. Ну что вы все время трепете эту Украину? Вы же не забывайте о том, что когда-то нам придется с ними налаживать отношения. Это соседская наша страна. Это родная нам страна. И я убежден, что те, кто говорит жестко об Украине, не понимают, что подавляющее большинство в Украине нормальные люди. Крызіс на межах і эміграцыя. Таксама у апошнія гады Лукашенко прыдумаў, як насаліць сваім еўрапейскім суседзям і пачаў выкарыстоўваць для гэтага мігрантаў. Беларускія пагранічнікі атрымалі каманду не перашкаджаць ім, а з пэўнага моманту сілавікі сталі нават кіраваць гэтым працэсам. У лістападзе 21 года наступіў апафеоз. Вялізны натоўп дэманстратыўна спрабаваў прарвацца ў Польшчу праз пагранічны пункт Брузгі. Пасля гэтага некалькі соцень мігрантаў размясцілі ў лагістычным цэнтры, а да іх пачалі вазіць чыноўнікаў і іншых персанажаў. Не прамінуў туды наведацца і Александр Лукашенко. Если они, и немцы, и поляки меня сегодня не услышат, я не виноват. Мы будем с вами делать все то, чтобы выполнить ваши пожелания. Это не популизм. Будет так, как мною здесь сказано. У выніку палякі адгарадзіліся ад нашай краіны вялікім металічным плотам, а на мяжы Беларусі з Польшчай і Літвой засталіся адкрытымі толькі па 2 з 6 пунктаў пропуску, на мяжы з Латвіяй 1 з 2. Цяпер на іх беларусам ладзяць прыніжальныя праверкі і прымушаюць паказваць перапіскі і падпіскі ў соцсетках. Прычым робяць гэта не палякі ці літоўцы, а лукашэнкаўскія же сілавікі і спецслужбісты. Часам гэта заканчваецца затрыманнямі. У той жа час эміграцыя з Беларусі дасягнула небывалых лічбаў. Па розных даных за мяжу з'ехалі ад 300 до 500 тысяч беларусаў. Прычым частка выехала праз пераслед, а частка праз працу ці проста нежаданне жыць і гадаваць дзяцей у цяперашняй Беларусі. Таксама пасля пачатку вайны з нашай краіны сышлі дзясяткі міжнародных бізнесаў. Пераважна гэта былі IT-кампаніі, якія прыносілі ў бюджэту вялікія грошы і забяспечвалі маладым супрацоўнікам высокие заробки. Недахоп работников. Эміграцыя і палітычныя рэпрэсіі прывялі да вялікай праблемы з кадрамі. Недахоп работнікаў, асабліва ў медыцыне і прамысловасці, ужо прызнаюць і чыноўнікі, і нават асабіста Александр Лукашенко. Однако мы сегодня вынуждены говорить не о качестве подготовки кадров, а об их повальном дефиците, особенно рабочих. На сегодняшний день в целом по республике из 27 тысяч вакансий в обрабатывающей промышленности 85%, 23 тысячи приходится на рабочие специальности. Прычым сітуацыя складваецца парадаксальная, бо з аднаго боку ўлады не ведаюць, дзе знайсці работнікаў на дзяржаўныя прадпрыемствы, але ж адначасова на тых жа прадпрыемствах ідуць палітычныя чысткі.
Трапіць у чорныя спісы на звальненні можна за ўсё, што заўгодна, як за штраф ці суткі падчас пратэстаў, так і проста за подпіс у падтрымку кандыдацтва Бабарыкі ў 2020 годзе. Праўда, Лукашенко прыдумаў, што рабіць. Цяпер ён агітуе, каб пенсіянеры вярталіся на свае ранейшыя месцы працы. Старасць Лукашэнкі. Але больш за ўсё за гэтыя 4 гады змяніўся сам Александр Лукашенко, як знешне, так і ўнутрана. Па-першае, ён цалкам адкінуў усякія прыстойнасці і перастаў гуляцца ў дэмакратыю. Цяпер ён не хавае, што яго задача – гэта ўтрыманне ўлады на максімальна магчымы тэрмін, а затым перадача яе звышнадзейнаму пераемніку, які проста працягне лукашэнкаўскі курс. Праўда, каму канкрэтна, гэта пакуль здаецца загадка нават і для самога Лукашэнкі. Ну і другі момант. Проста параўнайце кадры 2020 года з цяперашнімі. 4 гады таму гэта быў не малады, але падцягнуты мужчына ў адносна добрай фізічнай форме. Цяпер гэта стары чалавек з відавочна залішняй вагой. Ён з цяжкасцю ходзіць і не можа схаваць старэчае трымценне галавы. Лукашенко можа шмат чаго памяняць, выгандліваць, выкінуць, але ж яго старэнне ўжо нікуды і ніколі не падзенецца. Гадзіннічак цікае ўсё грамчэй, і гэты няўмольны цік-так 70-гадовы Лукашенко чуе лепш за ўсіх астатніх.